браты и сестры, отец Вячеслав, Белорусская автокефальная православная церква. Зараз наступив новий 2022 год. Але, на жаль, ми бачимо шмат гвалту і у гэтым годзе таксама. У першую новогоднюю ноч у Беларусі быў забіты зміцер, так званым міліцыянтам. Зараз рэвалюцыйныя падзеі і гвалт мы бачым у Казахстане. Але тым не меней, я разумею, хтосьці здесь католик святкуе каляды по григорианским калядам, хтосьці православны, хтосьці лічыць сябе атэістам, але душа кожного імкнецца да Бога. І я хацеў бы нагадаць вам, што зараз толькі прайшло каляды нараджэння Божие у всіх православных, з чым я вас віншую, і я хацеў бы зачытаць каляднае пасланне владыкі Святослава, главы нашай царквы. Вялебныя святары, любасныя браты і сёстры ў Христе, зноў надыходзіць пачатак новага году, якім лічым гісторыю чалавецтва, якая, як ведаем, пасля нараджэння Христа размежавалася да і пасля гэтай падзеі. Бо нарадзіўся Сын Божы. Ягоны прыход змяніў суадносіны Бога з чалавекам, прынёс нябачную раней любоў паміж людзьмі, паказаў ім шлях да вечнага жыцця ва ўладарстве Божым, неабходнасць перавагі духоўнага над матэрыяльным у нашым зямным жыцці. За 2000 гадоў хрысціянская вера змяніла свет, дала новыя законы матэрыяльныя і дзяржаўныя, маральныя і дзяржаўныя. Але далёка не ўсе прынялі хрысціянскае вучэнне, як тады, так і цяпер, на жаль. Многія з тых, хто на словах вызнае сутнасць хрысціянскага вучэння, не жывуць паводле яго. Так, у часе згубныя пошасці, каранавірусныя навалы па ўсёй Беларусі, народ сутыкнуўся яшчэ з нябачнаю хлуснёю і цікунствам уладаў Беларусі, якая, узначаленая самазванцам Ірадам, гатова знішчыць народ альбо выгнаць у сваёй зямлі, зліквідаваць Беларусь як дзяржаву дзеля захавання толькі сябе пры ўладзе. Таму беларускі народ і паўстаў супраць зла і няволі за свае нацыянальныя годнасці і свабоду. Беларуская царква, якая існуе ад часоў Другой сусветнай вайны ў вольным свеце, на бацькаўшчыне цяпер у падполлі, заўсёды моліцца на набажэнствах, каб Господ даў моцную веру і падтрымку пабожнаму народу беларускаму, асабліва тым, хто цяпер пакутае у зняволенні і на выгнанні. Не адступіў ад змагання за праўду і не спакусіўся служыць д'яблу. Узнясем супольную малітву за беларускіх змагароў і за іхныя сем'і. І хай каляднікі ў кожным беларускім памяшканні на бацькаўшчыне і замежжы павіншуюць іх. Христос нарадзіўся. Слаўце яго. З любов'ю і лідасцю Святослава, архіепіскап Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, каляды год 2021 і 2022. Хай Бог беражэ вас у гэтыя дні надалей. Жыве Беларусь, жыве з Богом! Живе!